Вот як мы працуем, это такое папулярнае пытанне. Вот, я выбраў прыкладныя вобразы, як мы працуем. У нас ёсць відэааддзел, ну, яны не такія сур'ёзныя, вядома, як тут выглядаюць на гэтым. Ёсць ньюзрум, так? Это тыя, хто як бы ствараюць першасны, вось гэты роў-матэрыял, сыры матэрыял, так? І потым гэты матэрыял, гэты контент паступае на сетачнікам. Ну, мы іх называем сетачнікамі. І ўжо задача гэты контент запакаваць. Мы ўсё больш і больш робім так, што працуем паміж сабой, што перад тым, як аддаваць, мы ўзгадняем з сетачнікамі, ньюзрум узгадняе, як гэты матэрыял лепей аформіць, якую фотку выбраць. Відэааддзел наўпрост працуе з сетачнікамі пры зборы матэрыялу, пры яго апрацоўцы, пры монтажы. І тут ужо сетачнікі, яны маюць свае палі адказнасці. У нас працуе стабільна 2 чалавекі на сетках, якія працуюць пазменна. І ёсць 2 чалавекі, якія робяць контент, напрыклад, відэа на сайт, і паралельна дапамагаюць на сетках, якія робяць навіны на сайт і паралельна дапамагаюць карцінкамі, напрыклад. Мы спачатку рабілі толькі пазменна, а потым мы дамовіліся замацаваць за кожным чалавекам платформу. І з нашага рэдакцыйнага досведа гэта аказалася эфектыўнейшым, чым калі проста кожнаму пазменна. Бо у вас можа быць па-іншаму. Але ў нас, калі за чалавекам замацаваная платформа, ён яе лепш адчувае, ён збірае аналітыку, ён раптам новыя ў сабе здольнасці знаходзіць, чым калі руцінай там палова платформаў нецікавыя сетачніку, ён проста на змене і мусіць іх забіць нейкім контентам. І у нас атрымалася, што у нас розны контент ідзе на сеткі. Розны на Instagram, розны на Facebook. Таму, калі вы побачыце, напрыклад, Twitter, Instagram, Однокласнікі, ВКонтакте, Свабоды, там будуць розныя абсалютна матэрыялы. Вельмі часта зусім не падобныя старонкі. Бо розныя мэтавыя групы і розныя людзі робяць гэты контент. І гэта класна. І гэта класна, калі ёсць асабістая адказнасць людзей за нейкай адной платформай. Я бы вам болей расказаў, але проста мы вельмі абмежаваныя ў часе, а мне трэба практычна ўсё расказаць жыццё за 2 гадзіны.